Вікторія Лук'янова працуе з фізічнымі асобамі. За адзін рэйд абыходзіць дзясяткі адрасоў. Яе задача спагнаць даўгі з тых, хто не выконвае свае фінансавыя абавязацельствы. Самая складаная катэгорыя даўжнікоў – беспрацоўныя, якія злоўжываюць алкаголем. Здравствуйте, судебный исполнитель. Откройте, пожалуйста, подъезд. Спасибо. У жыхара гэтай кватэры асноўны доўг па камунальных плацяжах. Пагашаць яго дапамагае сястра. Як чакаецца, у бліжэйшы час мужчына павінен атрымаць групу па інваліднасці. Частку сацыяльнай пенсіі па законе могуць утрымліваць судовыя выканаўцы. Гэта адзін з рычагоў уздзеяння, калі, да прыкладу, у даўжніка няма маёмасці, якая падлягае арышту. Сумма у нас разнообразная, можно сказать, от 5 рублей и выше. По должникам, которые не оплачивают сумму долга, мы выходим по адресу для проверки имущественного положения раз в полгода. Поэтому нужно проверить, устроился он, не устроился, может, какое-то имущество у него появилось, которое подлежит аресту. Даўжніка могуць абмежаваць выезд за мяжу або выкарыстоўваць мабільную сувязь. Механізм работы пастаянна удасканальваецца. Дарэчы, з 1 студзеня гэтага года уступілі ў сілу змянення ў закон аб выканаўчай вытворчасці. У прыватнасці размова ідзе пра службовых асоб кампаній даўжнікоў. Ім могуць абмежаваць права кіравання аўтамабілем. Гэтая мера прымяняецца ў тым выпадку, калі іншыя спосабы ўжо не працуюць. Мы обратились, мы просили исполнить обязательства свои, но субъекты хозяйствования, скажем так, реагируют достаточно слабо, либо вообще не реагируют. Если именно взять вот эту меру в отношении должностных лиц, юридических лиц организаций, то порядка 75 должностных лиц ограничены. За 2025 год судовыя выканаўцы Гомельскай вобласці спагналі амаль 400 мільёнаў рублёў. Гэта на 10% больш, чым годам раней. Рычагоў уздзеяння у спецыялістаў шмат, так што даўгі лепш не збіраць. Рана ці позна давядзецца плаціць па рахунках. Дмітрый Котаў, Ольга Канавалова, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».